Вітаю, шановне гаспадарства, з вами Ярослаў Сцешык, а на Белсаце аб'ектыў, агляд галоўных навінаў. І давайте разом падсумуем, што прынёс нам гэты чацвер. Удар по калийных прибытках. Это очень существенный фактор, потому что он заставит режим менять логистику поставки калийных удобрений. Гадавіна жаночага протесту. Женские протесты привели к массовым акциям, мирным акциям. Расследование злочинстваў режиму. Конечно, они понесут наказание. Мы этим и занимаемся. Байпол создан, это основная задача наша. Именно выявлять лиц, которые совершали преступления в отношении белорусского народа. Літва са снежня цалкам спыніць транзіт беларускіх калійных угнаенняў па сваёй тэрыторыі. Наколькі моцным ударам стане такі крок для беларускай эканомікі, высвятляў Алесь Баразенко. Першыя эфекты санкцыяў. У снежні, калі набудуць моц новыя абмежавальныя захады ЗША, літоўская чыгунка і парты цалкам спыняць транзіт беларускіх калійных угнаенняў. Пра гэта ў інтэрв'ю літоўскім журналістам распавёў міністр транспарту Літвы Марус Скуодзіс. З ягоных словаў, санкцыі супраць Беларусь-Калію робяць немагчымымі эканамічныя стасункі з прадпрыемствам. Мы об этом говорили с министром иностранных дел Литвы буквально позавчера на встрече. Мы обсуждали эту тему. Это очень существенный фактор, потому что он заставит режим менять логистику поставки калийных удобрений. Можно это рассматривать, я предполагаю, как ответ за те миграционные вбросы людей, которые осуществляет режим, спланированные специальной операцией. Это окажет существенное влияние. Все-таки стоимость транзита, стоимость поставки возрастет. Беларускія калійныя угнаенні складаюць прыкладна траціну ўсіх грузаў, што ідуць праз літоўскую чыгунку і порт у Клайпедзе. Страты перавозчыкаў Міністэрства транспарту Літвы ацэньвае прыкладна на 20 мільёнаў еўраў. Што да Беларусь-Калію, то Александр Лукашенко ўжо неаднаразова абяцаў перанакіраваць транзіт угнаенняў у расійскія порты. Гэта так называемый паўночны марскі шлях расійскі. Пакуль што вось гэты маршрут ён мае свае плюсы. Справа ў тым, што сапраўды, калі пастаўляць сваю прадукцыю, напрыклад, у Індыю ці Кітай, тэрмін пастаўкі ён будзе скарочаны. Але пакуль што гэты шлях, ён не зусім падрыхтаваная інфраструктура. На 3 месяцы гэты праход замярзае. Патрэбны дадатковыя магутнасці, каб разбіваць гэты лёд на гэтым шляху і так далей. Траплянне Беларусь-Калію пад амерыканскія санкцыі ды павелічэнне транзітных выдаткаў можа адбіцца і на кампаніях-пакупніках беларускіх калійных угнаенняў. Заўтра з кіраўніком найбуйнейшага з іх, нарвежскага канцэрну Яра, Свейнам Туре Хольсеттерам, сустрэнецца Святлана Ціханаўская, якая сёння прыбыла з візітам у Нарвегію. Яра ад самага пачатку выступіла супраць рэпрэсіяў у падтрымку рабочай Беларусь-Калія, але супрацу з прадпрыемствам не прыпыніла, нягледзячы на пратэсты міжнароднай супольнасці, страйкаму, уласна саміх рабочых. І заўтра Святлана Ціханаўская ўздыме гэтае пытанне, ці збіраецца Яра прыпыняць гэтую супрацу. Наша пазіцыя, што супраца з Беларусь-Каліем роўная, сёння гэта роўна супрацы з рэжымам. Указ аб новых санкцыях супраць афіцыйнага Менску прэзідэнт ЗША Джо Байден падпісаў у панядзелак. Акрамя Беларусь-Калію ў спісе значыцца Нацыянальны алімпійскі камітэт Беларусі і шэраг бізнэсоўцаў, блізкіх да атачэння Александра Лукашэнкі. Алесь Баразенко, Белсат. Сейм Латвіі аднагалосна зацвердзіў надзвычайную сітуацыю на тэрыторыях памежных з Беларуссю. Дэпутаты надалі права памежнікам у выпадку неабходнасці ўжываць сілу і спецсродкі, каб перадухіліць пранікненне з Беларусі нелегальных мігрантаў. Падчас дэбатаў у Сейме дзеянні рэжыму Лукашэнкі назвалі праявай гібриднай вайны з боку Крамля. Надзвычайная сітуацыя прынятая да 10 лістапада. За сераду і раніцу чацвярга памежная служба Латвіі перадухіліла нелегальнае пранікненне з Беларусі 91 чалавека. Колькасць мігрантаў, якія спрабуюць абысці пункты пропуску з Беларусі ў Латвію, рэзка вырасла пасля таго, як суседняя Літва апанавала сітуацыю і ўзвяла на мяжы з Беларуссю часовую агароджу і ўжыла вайскоўцаў для аховы. Там колькасць парушэнняў мяжы рэзка ўпала. У Польшчы кіраўнік Міністэрства ўнутраных справаў Марыюш Камінскі заявіў, што сітуацыя на мяжы з Беларуссю пад кантролем і дзяржаўныя службоўцы гатовыя да любога сцэнару.
На мінулым тыдні там таксама затрымлівалі буйныя групы нелегальных мігрантаў, перадусім грамадзянаў Іраку, якія прыбылі з беларускай тэрыторыі. Палітзняволеная Паліна Шарэнда-Панасюк змагла сустрэцца з маці, а цяпер яна ў гомельскай жаночай калоніі. Пра гэта Белсату паведаміў яе муж Андрэй Шарэнда. Сам ён раней змог уцячы ад крымінальнага пераследу з Беларусі ў Літву. То, што яна накіравалася ў гэтую сумнавядомую калонію, дзе вось толькі некалькі дзён таму пайшла інфармацыя, што Каласковская ўжо у карцеры. Вядома, што Наталья Херша таксама не выходзіць з карцера гэтай калоніі, што ў гэтай калоніі ідзе такі паўнавартасны ціск на палітзняволеных, іх прымушаюць шыць форму амапаўцам. Ну і зразумела, што Паліна таксама не пагадзіцца шыць форму ні амапаўцам, ні міліцыянтам. І пытанне толькі часу, на жаль, пытанне часу, калі яна апынецца ў так званым ШЗА. Але я спадзяюся на людскую салідарнасць, я буду распавядаць пра Паліну, пра іншых палітзняволеных. Паліну Шарэнду-Панасюк асудзілі на 2 гады калоніі агульнага рэжыму за абразу Лукашэнкі, абразу прадстаўніка ўлады і за гвалт або пагрозу ўжывання гвалту адносна працаўніка органаў унутраных справаў. Праваабаронцы прызналі Паліну палітзняволенай. Сёння ж у Берасці асудзілі новую групу людзей за так званыя масавыя беспарадкі, пратэсты супраць фальсіфікацыі выбараў, якія прайшлі 9 і 10 жніўня мінулага года. Суддзя Ленінскага раёну Берасця Святаслаў Каліна асудзіў 10 фігурантаў справы на тэрміны ад 3 да 4,5 гадоў пазбаўлення волі. Пры гэтым палітвязняў адразу пазначылі як схільных да экстрэмізму. Насуперак рэпрэсіям і магчымым затрыманням у гадавіну жаночых пратэстаў на вуліцы Менску выйшлі дзяўчыны ў белай і чырвонай вопратцы. Іх падтрымалі і беларускі, якія мусілі ўцекчы ў Вільню. Пра жаночы твар рэвалюцыі распавядзе Надзея Бельская. Як і год таму дзяўчыны ў белым і чырвоным выходзяць на мірны пратэст. На гэтых кадрах ад 12 жніўня самая першая жаночая акцыя «Ланцуг» на Камароўскім рынку ў Менску. Маўклівы пратэст супраць рэпрэсіяў і гвалту сілавікоў. Мужчына, які на знак падтрымання дорыць дзяўчатам кветкі, Сцяпан Латыпаў. Пра гэта ўся краіна даведаецца значна пазней, калі падчас аднаго з судовых працэсаў ён ускрые сабе шыю асадкай. Палітвязню пагражае 8,5 гадоў зняволення. Акцыі жанчын у белым падтрымалі ва ўсёй краіне. З часам ланцугі праўтварыліся ў маршы. Некаторы час сілавікі не чапалі іх. Першы разгон адбыўся 26 верасня. 3 затрыманні адбыліся падчас маршу. Першы каля Камароўкі, другі каля рэстарацыі Лідо на плошчы Куба Коласа. Трэцяе адбываецца проста зараз на праспекце Незалежнасці. Пад пагрозаю пераследу некаторыя ўдзельнікі пратэстаў пакінулі Беларусь, іншыя апынуліся за кратамі. Каб падтрымаць беларусак у гэтай складанай барацьбе, сёння ў Вільні ў гадавіну жаночых пратэстаў правялі дабрачынную акцыю «Рэвалюцыя с жаночым тваром». Женские протесты привели к массовым акциям, мирным акциям. Женщины показали всю красоту, и что вот все, когда вышли и начали выходить с цветами, эти акции появлялись буквально по всему Минску, в разных районах. Это давало какой-то вот стимул, это давало надежду. Она, мне кажется, дала очень много. Вообще, в принципе, показала, как это может быть, что может быть показать силу через мягкость. Это очень сильно на самом деле, потому что когда просто вижу, когда вот стоят беззащитные девушки, а напротив них стильные вот эти вот, я не могу их назвать мужчинами, но люди с автоматами. У цэнтры акцыі паказ моды кіраваў праектам вядомы беларускі мадэльер Саша Варламов. Это творчество тех людей, которые сохранили себе жизнь и теперь выражают свои эмоции вот таким вот образом. Показывают одежду тоже те, кто убежал. На акцыі таксама можна было пабачыць цішоткі з прынтамі, створанымі дызайнерам Уладзімірам Цэслерам, а таксама тое, як нараджаюцца творы. На прыкладзе супольнай працы мастачкі Кацярыны і дызайнеркі Аляксандры. Сваю працу яны прысвяцілі Ніне Багінскай, Марыі Калеснікавай і Марыне Золатавай. Надзея Бельская, Белсат. Год таму у Гомлі памёр 25-гадовы Александр Віхор, затрыманы на пратэсце ўвечары 9 жніўня. Бацькі 3 дні шукалі сына, пакуль не атрымалі з міліцыі паведамленне пра смерць.
Следчы камітэт адмовіўся распачынаць крымінальную справу. Ірына Карніенка. 25-гадовага Александра Вихора затрымалі ў цэнтры Гомля падчас пратэстаў супраць вынікаў прэзідэнцкіх выбараў летась 9 жніўня. Спачатку яго даставілі ў Раус, пасля ў ізалятар часовага ўтрымання, а 11 жніўня суд чыгуначнага раёну Гомля арыштаваў Александра на 10 содняў. Свайго пакарання да канца Александр не адбыў. Уначы 12 жніўня ён памёр у шпіталі. У фільме «Смерць у кайданках» Радыё Свабода цытуе жахлівыя тлумачэнні сведкаў апошніх дзён жыцця Александра Вихора. Вихор Александр ад мяне ляжаў прыкладна на адлегласці 3 метры. Я памятаю, што супрацоўнік міліцыі сказаў: «Ты што, не зразумеў? Нешта накшталт таго». Пасля я пачуў 1 ці 2 удары па чалавечым целе, дакладна не па падлозе, а пасля пачуў стогны Вихора. Я ўпэўнены, што гэта былі ягоныя стогны. Следчы камітэт учыніў праверку. У яе межах такія ж затрыманыя, як і Вихор, распавялі пра збіццё і катаванне людзей супрацоўнікамі міліцыі і ЯМАПу. Маўляў, Александр прасіў медычнай дапамогі, а ў адказ атрымліваў удары. Урэшце, паказанняў сведкаў пра зверствы сілавікоў папярэдняя праверка следчага камітэту нібыта не заўважыла. Когда его уже сбили вот в этом РОВД, когда его хорошо саданули, что он потерял сознание, когда их выводили, он подошел к машине, зашел в машину, а потом выскочил с машины, ему было плохо, понимаете? Подбежали 2 ОМОНовца, скрутили его и привели его в другую машину. И в этой другой машине избивали так, как говорит свидетель, что дрожали стены от ударов, и слышны были только Сашины стоны. Паводле экс-кіраўніка 3-го ўправлення Губазік Александра Азарова, такая жорсткасць сілавікоў у дачыненні мірных жыхароў стала дапушчальнай толькі падчас мінулых выбараў. Маўляў, сілавікам загадалі збіваць пратэстоўцаў так, каб на наступны дзень яны чыста фізічна не маглі падняцца і ісці пратэставаць. Даже военнослужащим вручали памятки, в которых было написано перед выборами, что если вы примените оружие и люди пострадают или погибнут, то вы не несете никакой ответственности. То есть, соответственно, это предупреждалось заранее. И они выполняли приказ, и никто их не наказал. У моргу маці Александра побачила на сынавым целе шматлікія гематомы, пераламаныя рэбры і грудзіну. Але паводле заключэння ўсё гэта нібыта ніяк не паўплывала на смерць Александра. Афіцыйная прычына смерці – вострае парушэнне сардэчнага рытму. В результате чего она остановилась? Не просто же так. 25-летнего молодого парня остановилось сердце, находясь 3 дня там, где он находился. Что-то же этому способствовало. Хотелось верить во что-то, что действительно люди, которые были рядом и каким-то образом причастны, понесли какое-то наказание. Но получается, что виноватых нет. Следчы камітэт адмовіўся заводзіць крымінальную справу паводле факту смерці Александра Вихора. Ягоныя родныя ў афіцыйную версію не вераць. З таго, што мы бачым, то падстаў для узбуджэння крымінальнай справы тут адназначна дастаткова. Вось іх, скажем так, выше крышы, што называецца. Вось. Але гэтага не робіцца. Вот в гэтай частцы закон не працуе. І пакуль яшчэ не спрацаваў за гэты год ні разу. З задушэннем пратэстаў у Беларусі звязваюць агулам не менш як 15 смерцяў. У адзін дзень з Александром Вихорам загінулі 53-гадовы Александр Будніцкі і 50-гадовы Геннадзь Кісель. Ні па адным факце смерці не распачалі крымінальнай справы, але сваякі і сябры лічаць гэтых людзей ахвярамі сілавікоў. Конечно, они понесут наказание. Мы этим и занимаемся. Байпол создан, это основная задача наша. Именно выявлять лиц, которые совершали преступления в отношении белорусского народа, расследовать эти преступления и все фиксировать. И калі гэта не дапаможа цяпер, то прынамсі дазволіць пакараць вінаватых пасля змены ўлады ў Беларусі. Ірына Карніенка, Белсат. Зняволеныя журналісткі Белсату Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова сярод іншых беларускіх журналістаў уганараваныя прэміяй Free Media Awards. Адметна, што ў мінулыя гады лаўрэатамі абвяшчалі прадстаўнікоў розных краінаў. Гэтым разам усе пераможцы – журналісты з Беларусі. Апроч Дар'і і Кацярыны узнагароду атрымала журналістка нашай Нівы Наталья Лубнеўская. Сілавікі цяжка паранілі яе падчас асвятлення адной з акцыяў пратэсту, стрэлілі ёй у калена. Таксама адзначылі прэміяй Кацярыну Барысевіч, журналістку Тутбай, асуджаную за грамадска важны артыкул пра акалічнасці забойства Рамана Бандарэнкі на плошчы Пераменаў.
Кацярына высветліла, што ён не быў п'яны, як гэта сцвярджала дзяржаўная прапаганда і асабіста Александр Лукашенко. Прэміі ушанавалі таксама партал «Тутбай» і Беларускую асацыяцыю журналістаў. Нашыя каляжанкі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева цяпер адбываюць 2 гады калоніі за вядзенне жывога эфіру з разгону акцыі памяці забітага Рамана Бандарэнкі. Іх прызналі вінаватымі ў арганізацыі дзеянняў, што парушаюць грамадскі парадак. Праваабаронцы прызналі Кацярыну Андрэеву і Дар'ю Чульцову палітвязнямі. Другі запар дзень народзінаў сустракае ў турме Мікола Статкевіч. Яму споўнілася 65 гадоў. З іх 8 палітык правёў за кратамі. Лідар беларускага згуртавання вайскоўцаў, а таксама сацыял-дэмакратычнага руху, былы кандыдат на прэзідэнта быў затрыманы 31 траўня мінулага года. Чарговы палітычны прысуд чакаецца напрыканцы жніўня. Я думаю, галоўнае, што трэба вырашыць, гэта як мы будзем перамагаць. 20 год яны спрабуюць прымусіць нас забыць пра нашы сімвалы, пра нашы святыні. Не дазволім! Збіраюся ўзначальваць сваю ініцыятыўную групу. І гэта не толькі для таго, каб маіх таварышаў засцерагчы ад ціску, бо на кандыдат старшыні ініцыятыўнай групы ён вельмі рэзка сыходзіцца. Але я хочу мець магчымасць, як кіраўнік ініцыятыўнай групы, прыязджаць у любы раён. Повторно вас предупреждаю о том, что данное мероприятие незаконно, и вам необходимо расходиться. А вы вот там тоже посмотрите с портретом Лукашенко. Будут приняты соответствующие разъедемся. Літаральна днямі з інтэрнэта я даведалася аб тым, што судовы працэс плануецца працягваць яшчэ на працягу месяца, як мінімум, да канца жніўня. Што тычыцца яго самога, то гэта абсалютна відавочна, што ён не мяняе ні сваёй пазіцыі, ні свайго стаўлення да сітуацыі, і як і перакананы, што ўсё вот это вот не можа цягнуцца доўга. У аб'ектыве гэта ўсё, але заклікаю наведаць нашу старонку belsat.eu. А калі Міністэрства інфармацыі яе заблакавала, карыстацца тэхналогіяй VPN і падпісвацца на наш Telegram. З вами быў Ярослаў Сцешык. Сустрэнемся заўтра у той самы час.